Вітаем вас у эфіры Беларусь-3, калейдаскоп культурных навін, вядомых імёнаў і памятных дат. На календары 30 сакавіка у бліжэйшыя хвіліны вас чакае аповед пра адметныя падзеі ў культурным жыцці нашай краіны. І пачнем са значнай музычнай імпрэзы. Сёння ў вялікай зале Белдзяжфілармоніі аўтарскі канцэрт знакамітага кампазітара Олега Молчана. Публіку чакае прэм'ера песеннага цыкла «Малітва» на вершы Янкі Купалы. У творчай спадчыне Олега Молчана шмат твораў на вершы Купалы. Сярод іх створаны яшчэ ў 80-тыя харавы цыкл «Я нясу вам дар» і напісаная ў 94-м «Малітва», якая стала візітнай карткай заснавальніка песняроў Уладзіміра Мулявіна. Сёння гэтую песню нярэдка клічуць духоўным гімнам Беларусі. У апошнія гады Олег Молчан зноў звярнуўся да паэзіі Купалы і стварыў шэраг новых песень. Сёння усе яны, аб'яднаныя ў цыкл пад назвай «Малітва», упершыню прагучаць разам у выкананні вядомых беларускіх артыстаў у суправаджэнні народнага аркестра Беларусі імя Жыновіча. Далей у праграме значны юбілей, які мы святкуем падчас года культуры ў Беларусі. Гэта 35-годдзе творчай дзейнасці тэатра студыі кінаакцёра. Сёння гледачоў тэатра чакае незвычайны вечар пад назвай «35 гадоў без антракта». Праграма «Калейдаскоп» не засталася ў баку ад юбілейнай даты. І лёгка здагадацца, якога знакамітага рэжысёра мы запрасілі да нас у госці. У студыі праграмы «Калейдаскоп» мы рады вітаць народнага артыста Беларусі, заслужанага дзеяча мастацтва ў нашай краіны, знакамітага кіна і тэатральнага рэжысёра, мастацкага кіраўніка тэатра студыі кінаакцёра Александра Ефремова. Александр Васильевич, день добрый. Год культуры, в принципе, богат на юбилей. Один из них – сегодняшнее 35-летие театра-студии киноактера. Искренне поздравляем вас с этой датой. На данный момент единственный оставшийся театр подобного типа на постсоветском пространстве, который объединяет театральное искусство и киноискусство. И в этой связи возможно ли говорить о связи нынешней театральной жизни театра с положением в современном белорусском кино? Да, был такой период, когда мы были абсолютно одиноки в этом смысле. Но вот потихонечку начинает что-то делать Московский театр киноактеров. Как соотнести ситуацию на киностудии «Беларусьфильм» с ситуацией в театре? Хорошо это или плохо, но ситуация в театре гораздо лучше, чем ситуация на киностудии. Мы работаем регулярно, зритель к нам ходит, у нас свыше 90% заполняемость зала, эта цифра очень-очень большая. У нас есть свой зритель, которого мы вернули. Было трудно это сделать в начале 90-х годов, но нам это удалось. И мы стараемся его удерживать, этого зрителя, качеством спектаклей и темами, которые мы пытаемся затрагивать в нашем, не побоюсь этого слова, творчестве. Еще один значимый юбилей этого года ваш личный. У меня много в этом году юбилеев. 65 лет мне лично в этом году, 45 лет я в кино, 25 лет я в театре. Вот, собственно, 25-летие вашего руководства театром киноактера хотелось бы спросить. Были за этот период моменты, когда приходилось напоминать себе, что это театр, а не кино? Потому как помню ваши фрагменты интервью, где вы говорили, что вы в первую очередь кинорежиссер. Лично для меня театр очень много значит. Он очень много дал для меня. Потому что был период начала 90-х годов, когда снимали и «Жук», и «Жаба», и я пребывал определенное время в растерянности, а что же дальше? И тут появился театр, и он меня выручил, очень выручил, потому что приходилось делать то, что не было противно душе и сердцу. Был сложный период, не только в нашем театре, это было во многих театрах. Зритель не шел, зрителю было неинтересно, но мы его пережили. Мы сделали спектакли, 2 спектакля. С них начался возврат зрителя. И сейчас уже мы, как бы, так сказать, в этом смысле мало чего боимся. И если говорить о моих взаимоотношениях с театром и кино, то я должен сказать, что театр – вещь обязательная. Потому что это совершенно иной взгляд на актеров, иной взгляд на работу с ними. Гораздо более профессиональный, чем у киношников. Гораздо более исследовательский, что ли, гораздо более глубокий. И в этом смысле соединение театра и кино для меня чрезвычайно благотворно. В целом, как подходите к репертуару с учетом той
уникальные, не побоюсь этого слова, труппы, которая работает в театре, узнаваемых актеров, любимейших публикой? Стараемся. У нас есть в репертуаре пьесы, которые были экранизированы. Те же самые «Фантазии по Гоголю». Это и «Таланты и поклонники», это и «Безымянная звезда», это и «Филомена Мартурана». Большое количество спектаклей, которые выросли как фильмы из театральных пьес, а мы их вернули опять у себя в театре на подмостке театральном. И в этом нет особой стратегии, но тем не менее это нам как-то помогает. Еще одна особенность именно вашего театра – это возможность встретиться с любимыми актерами, персонажами во время творческих вечеров, киновечеров. Что в ближайшее время планируете в театре в этом плане? Наступает время юбилеев. Как-то незаметно люди превратились в таких поживших, опытных, кое-что познавших, уже кое-что значащих. И, естественно, это не должно оставаться без внимания ни театра, ни зрителей. Возможно, вечера будут чуть чаще, чем в прошлом году. Главный вечер сегодня. 35 лет без антракта, все только начинается. Что увидит, услышит публика? Несколько отрывков из нашего репертуара. Кто-то выйдет на сцену, поздравит. Будет дебют молодых, юных артистов. Как обычно. Будем радоваться, смеяться. Это для вас, как обычно, для зрителей нет. Да. И для зрителей тоже. Мне нравится, когда заканчивается спектакль, в зале раздаются крики «Браво!», и зритель встает и хлопают. Это самый главный подарок, который может сделать зритель любому театру. Александр Васильевич, огромное вам спасибо за то, что сегодня нашли время для проекта «Калейдаскоп». И я нагадаю, сегодня гостем программы «Калейдаскоп» был народный артист Беларуси, заслуженный дзеяч мастацтва у нашей краины, мастацкі кіраўнік тэатра студыі кінаактёра Александр Яфрэмаў. Тэатральную тэму працягнем і ў галерэі выбітных імяніннікаў дня. Сёння магло б споўніцца 63 гады тэатральнаму рэжысёру, яркага таленту і індывідуальнасці Валерыю Маслюку. З яго імем злучана творчасць адразу некалькіх беларускіх тэатраў. Валерый Маслюк быў рэжысёрам-пастаноўшчыкам Коласаўскага тэатра ў Віцебску, потым абласнога драмтэатра ў Магілёве. А ў 1983 яго запрасілі ў тэатр імя Горкага ў Мінск. Амаль 10 гадоў на горкаўскай сцэне Валерый Маслюк ставіў спектаклі, якія адрозніваліся яркай відовішчнасцю, метафарычнасцю і тонкім псіхалагізмам. «Бабіна царства», «Гамлет», «Апошні наведнік», «Ноч анёла», «Царства зямное», «Майстры» і, канешне, «Знак бяды» па творы Васіля Быкова. Гэтая пастаноўка не толькі упрыгожыла беларускую тэатральную сцэну, але і была ганаравана дзяржаўнай прэміяй нашай краіны. Далей звернемся да тэмы мастацтва, каб узгадаць, што сёння 270 гадоў з дня нараджэння славутага іспанскага мастака і гравёра, аднаго з самых яркіх майстроў эпохі рамантызму Франсіска де Гоі. Калі звычайна мы пачынаем аповед з таго, што талент будучага майстра праявіўся яшчэ ў дзяцінстве, дык вось гэта не той выпадак. Вундэркіндам Гоя ніколі не быў, рамеснікам таксама быў пасрэдным. Геній Гоі прачнуўся ў 40 з лішнім гадоў пасля цяжкай хваробы, вынікам якой стала абсалютная глухата. Вось тады і з'явілася на свет вялікае мастацтва Гоі з таямнічым залатым святлом і ўменнем выказаць сутнасць моманту і стан чалавека. Партрэты Гоі забяспечылі яму месца першага мастака іспанскага караля. Усё жыццё ён, падобна Ціцыяну і Рубенсу, ствараў зборны партрэт прыгажуні. І ўжо немаладым выдаў серыю афортаў «Капрычас», якая ўразіла ўсіх вострай сацыяльнай сатырай, злучэннем гратэску з рэальнасцю і навізной мастацкай мовы. Сённяшні дзень багаты на славутыя імёны, якія самі па сабе гісторыя. У адзін дзень з Франсіска де Гояй, але больш чым на стагоддзе пазней, з'явіўся на свет яшчэ адзін мастацкі геній – галандскі майстар постімпрэсіянізму Вінцэнт Ван Гог. Чалавек дзіўнай і трагічнай біяграфіі, Ван Гог пражыў усё жыццё ў Галечы. Прызнанне да яго прыйшло ўжо пасля смерці, і сёння яго карціны каштуюць дзясяткі мільёнаў долараў.
У маладосці Ван Гог пабываў настаўнікам, прадаўцом кніг і нават прапаведнікам у бедным шахцёрскім раёне. А мастаком стаў толькі бліжэй да 30 і за 7 гадоў стварыў больш 800 карцін і столькі ж малюнкаў. Нярэдка пісаў па некалькі карцін у дзень. Гэта і краявіды, і нацюрморты, і партрэты, і жанравыя палотны. Але ж такая напружаная творчасць суправаджалася прыступамі душэўнай хваробы, якія прывялі мастака ў лякарню для псіхічна хворых. І ў выніку ў 37 гадоў вялікі майстар скончыў жыццё самагубствам. Далей у праграме дзень нараджэння яшчэ аднаго генія, на якога моляцца ўсе прыхільнікі рок-музыкі. 71 год сёння спаўняецца брытанскаму спеваку і кампазітару, аднаму з найболей знакамітых гітарыстаў нашага часу Эрыку Клэптану. Яшчэ ў 14 гадоў ён сур'ёзна захапіўся блюзам і самастойна засвоіў гульню на гітары. І таксама ў юнацтве атрымаў сваю знакамітую мянушку «Павольная рука» за манеру плыўна слізгаць пальцамі па гітарных струнах. Яго жыццё поўнае драматычных падзей і асабістых трагедый. Увогуле нельга ўявіць сабе без гітары. Але ж Клэптан ніколі не быў толькі гітарыстам. Ён непараўнальны імправізатар, спявак і аўтар музыкі, які за дзесяцігоддзе творчасці эксперыментаваў з рознымі стылямі і жанрамі. І ўсё ж грунтам для яго заўсёды заставаўся блюз. Лаўрэат прэміі Грэмі, камандор ордэна Брытанскай імперыі Эрык Клэптан – адзіны музыкант, які тройчы быў уключаны ў залу славы рок-н-рола. Менавіта таму фанаты клічуць Клэптана не інакш, як патрыярхам рок-музыкі. Далей у праграме зноў вернемся да сучасных падзей і накіруемся ў відэападарожжа. У бліжэйшыя хвіліны завітаем у Гомельскую вобласць, каб даведацца, што цікавага зараз адбываецца ў культурным жыцці рэгіёна. У Гомелі прайшоў абласны этап рэспубліканскага прафсаюзнага конкурсу творчасці працоўных калектываў «Новыя імёны Беларусі-2016». Намінацыя «Выяўленчае дэкаратыўна-прыкладное мастацтва» дазволіла ўдзельнікам прадэманстраваць свае унікальныя здольнасці ў скульптуры, жывапісе, саломапляценні, фатаграфіі і многіх іншых творчых напрамках. Пры гэтым канцэртная конкурсная праграма намінацыі «Сцэнічнае майстэрства» таксама атрымалася яскравай і відовішчнай. Яна складалася з вакальных, харэаграфічных і нават гумарыстычных выступленняў. Каларытныя нумары фіналістаў абласнога адбору адлюстроўвалі народныя беларускія традыцыі і розныя напрамкі сучаснага мастацтва. Старэйшае друкаванае выданне паўднёва-ўсходняга рэгіёна абласная газета «Гомельская праўда» адзначыла сваё 99-годдзе. Сёння на яе старонках артыкулы аб праблемах будаўнічай галіны, развіцці сельскай гаспадаркі і функцыянаванні школы будучыні. З нагоды свята газета прэзентавала падрыхтаваны журналістамі фотаальбом «Гомельшчына унікальная». На працягу некалькіх гадоў супрацоўнікі рыхтавалі цікавыя і малавядомыя для чытачоў матэрыялы па гісторыі рэгіёна. Усё самае цікавае вырашылі абагульніць у адным выданні, каб паказаць, Гомельская вобласць сапраўды унікальная сваёй гісторыяй, прыродай і людзьмі. У палацы Румянцавых і Паскевічаў адкрылася выстава фарфоравага посуду і дэкаратыўнай скульптуры педагогаў і студэнтаў Гжэльскага дзяржаўнага універсітэта. Гжэль – гэта назва жывапіснага рэгіёна, размешчанага прыкладна ў 60 кіламетрах ад Масквы і адначасова вырабаў народнай мастацкай керамікі з яркім сінім роспісам на белым фоне. Здаўна Гжэль славілася сваімі унікальнымі высокаякаснымі глінамі і выдатнымі майстрамі. Выстава падрыхтаваная педагогамі і студэнтамі Гжэльскага дзяржаўнага універсітэта, своеасаблівы наглядны ўзор спадчыны народнага мастацтва. Ва ўстанове беражліва захоўваюць традыцыі знакамітага гжэльскага промыслу і перадаюць іх з пакалення ў пакаленне. Гомельскі абласны музей ваеннай славы запусціў пазнавальную гульню для вучняў малодшых класаў «Юны патрыёт». Школьнікам прапануюць прымерыць на сябе ваенную форму, прайсці пачатковы курс на памочніка Шэрлака Холмса і праадолець шмат іншых цікавых выпрабаванняў. Спачатку для іх некалькі загадак на ваенную тэматыку, потым рухомыя гульні. У адміністрацыі музея падкрэсліваюць, падобныя гульні – найлепшая магчымасць прывіць дзецям любоў да наведвання устаноў культуры і выхаваць у іх пачуццё патрыятызму. Напрыканцы праграмы яшчэ адна адметная рэгіянальная падзея. Сёння на сцэне драматычнага тэатра імя Якуба Коласа ў Віцебску студзеньская прэм'ера. Драма сучаснай беларускай пісьменніцы і драматурга Дыяны Балыка.
белы анёл з чорнымі крыламі. Калі лекары ставяць жахлівы дыягназ, а ўначы табе раз за разам сняцца чорныя крылы белага анёла, на жыццё пачынаеш глядзець іншымі вачыма. Хочацца паспець, пачаць усё спачатку, знайсці сябе, памірыцца з роднымі і зноў адчуць смак жыцця. Але як быць, калі блізкія людзі цябе не разумеюць? Калі ў складанай сітуацыі побач нікога няма, можа здарыцца катастрофа. Спачатку сум, нуда, закрытасць душы, а потым сацыяфобія і разбурэнне асобы. Спектакль, пастаўлены мастацкім кіраўніком коласаўскага тэатра Валерыем Анісенкам, падымае спрадвечную праблему адзіноты чалавека ў сучасным свеце. І пакуль гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць, пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.